Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Ужо больш як паўгода з чэрвеня 2018 года трывае курапацкая варта. Затрыманні, штрафы, судовыя працэсы. Але справа так і не зрухаецца з месца. Уладальнікам рэстарацыі не атрымліваецца курапацкую варту зняць. У курапацкай варты не атрымліваецца пакуль што гэтую рэстарацыю паедзім, якая знаходіцца на самым узмежжы ахоўнай зоны, ці нават заходзіць у ахоўную зону курапатаў, каб ён дамагчыся, каб гэтая рэстарацыя была зачыненая. Пра тое, чаго дамагаюцца актывісты курапацкай варты, ці атрымаецца ў іх дабіцца свайго, мы пагаворым сёння з сустаршынёй аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя», аднаго з галоўных актывістаў курапацкай варты Паўлам Севярынцам. Добрый дзень, Павел. Добрый дзень. Павел, давайте вось з самага пачатку, з чэрвеня стаіць курапацкая варта. Вось такое супрацьстаянне уладальнікаў рэстарацыі і грамадскіх актывістаў. А ўлада, от якім-небудзь чынам, ўсё ж такі, я не адзін раз задаваў і міністру ўнутраных спраў гэтае пытанне, як рэагуюць яны на гэта, там іншым чыноўнікам. І вот такое адчуванне, што яны паспрабавалі стаць збоку. Ўсё ж такі, сапраўды так, ці не? І ці ёсць нейкія намаганні з вашага боку, улады ўсё ж такі іх увагу да гэтай сітуацыі неяк так скіраваць? Сапраўды, з чэрвеня месяца трывае дзіўная сітуацыя. Уся прэса піша, грамадства ўсхваляванае, а Лукашенко ніводнага разу за 7,5 месяцаў на гэты конт не выказаўся. Я такога не прыгадаю, каб гэта было за апошнія 25 гадоў, пакуль ёсць Лукашенко. І гэта сітуацыя, гэтае маўчанне, яно гаворыць, можа быць, значна болей, чым нейкія іншыя словы. Я думаю, што гаворка тут не ідзе пра бізнес, таму што калі б ішла гаворка пра нейкіх бізнесоўцаў, якія штосьці хацелі, то ўжо самі бізнесоўцы даўно б згарнуліся і сышлі. Альбо Лукашенко бы проста прычыніў гэтую рэстарацыю, каб не было вось гэтай адкрытай раны, якая пастаянна дае сябе знаць скандаламі ці медыйнымі ўкідамі. Я думаю, што ідзе гаворка якраз пра гібридную стратэгію Расіі, і гэтая рэстарацыя, а мы за 7,5 месяцаў фіксавалі наведнікаў этой рэстарацыі, як гнездо рускага міру, это частка гібриднай стратэгіі ў дачыненні да Беларусі. І Лукашенко тут стараецца быць панад схваткай беларускага народа і рускага міру. Яму здаецца, што это выгадная, будзем так казаць, пазіцыя. Але з аднаго боку атрымліваецца, што улада, супрацоўнікі міліцыі, па крайняй меры, падтрымліваюць рэстаратараў, таму што штрафы практычна у одну брамку ідуць толькі абаронцам, это сотні штрафаў за 7,5 месяцаў. Суткі, нікога з наведнікаў альбо з уладальнікаў гэтай рэстарацыі не саджалі, нават на суткі. Усё гэта сыплецца на абаронцаў. І адзінае, што ёсць, гэта пакуль што не разганяюць вось гэтую варту, там проста па самым факце з'яўлення людзей, па самым факце стаяння з чырвона-белымі сцягамі няма затрыманняў. Вось гэта ёсць тая кропля нейтралітэту, пра якую можна казаць. Усё астатняе, міліцыя заўсёды тусіць з ахоўнікамі рэстарацыі. Проста прыходзіць чалавек раз на гадзіну падчас варты з камерай здымаць абаронцаў, ён стаіць у купцы з ахоўнікамі. Бывалі выпадкі, калі выносілі з рэстарацыі ім ежу, ведаем мы, што там размова ідзе, абмен інфармацыяй, там абмен відэа і так далей. І мы бачым, што фактычна ведамства Шуневіча падтрымлівае ў гэтым канфлікце якраз рускі мір, якраз уладальнікаў паедзем. Два пытанні, вось ваш адказ нарадзіў. Першае, калі браць штрафы, вось вы сказалі, ніводнага разу, скажем, ніхто не сядзеў на суткаў, не быў штрафаваны з тых, хто там ахоўнікаў ці там уладальнікаў. Не, штрафаваныя былі.
Я про суткі казаў. Да. Аштрафаваны былі, ёсць некалькі дробных штрафаў тых, хто наязджаў на абаронцаў, наведнікі. Ёсць. Ну, абаронцаў штрафуюць ці забіраюць на суткі за тое, што яны, ну, нібыта там парушаюць, я не ведаю, там правіла дарожнага руху, там ці яшчэ што-небудзь, ну, такія вот сапраўды, да чаго можна прычапіцца. А ці былі зафіксаваныя вамі вот сапраўды нейкія выпадкі парушэнняў уладальнікамі ці ахоўнікамі, за якія вот вас, ну, ці, скажем, актывістаў варты гарантавана на суткі там ці на штраф забралі, а іх не бяруць? Ну, ведаеце, што самы красамоўны прыклад — это сітуацыя з Леанідам Кулаковым, которага яшчэ ўлетку збіла машына, просто збіла, ён атрымаў пералом рукі, хадзіў у гіпсе 3 месяцы, і зараз все дактары кажуць, там у вас пералом, трэба лікаваць, ён ходзіць зараз па лякарнях. Это крымінальная справа, наезд на чалавека. Ніякага пакарання. Некае пакаранне. Ёсць пару штрафаў, там, ну, просто ўжо ўчапіліся людзі, хадзілі на суды, дамагаліся там за абразу, там былі суды за парушэнне правілаў дарожнага руху, але это адна-дзве базавыя велічыні для наведнікаў, это просто укус камара, можна сказаць. Там ёсць рэчы, калі тараніцца, шэраг абаронцаў стаіць, машына прыязджае на хуткасці 60 км ў гадзіну, хаця там дазволена не больш за 20, і яна просто тараніць абаронцаў. Разумееце, правозіць іх на капоце там у самую рэстарацыю. Гэта крымінал. Нельга наязджаць на людзей. Любы гаішнік в любым іншым месцы Беларусі за падобныя рэчы даўно пазбавіў бы правоў гэтага кіроўцу і аддаў бы на крымінальны разгляд сітуацыю. Тут гэтага мы не назіраем. На жаль, такіх выпадкаў дзесяткі. Практычна кожны выходны, калі збіраецца які-небудзь карпаратыў ці дзень народзінаў, паедзем, трапляецца які-небудзь правакатар, які думае пагуляць у боулінг абаронцамі курапатаў. Машына заехала і кагосьці штурхае ці нават збівае. І яшчэ адзін момант, вы вось звярнулі ўвагу на тое, што гэта такі, ну, нібыта анклаў рускага свету. Чаму, на якой падставе вы робіце такія высновы? Вот чаму менавіта рускі свет, і вот прагучала такі выраз, нейкая там частка гібриднай вайны? Справа ў тым, што ахоўнікі паедзем не двухсэнсоўны з самых першых дзён казалі пра тое, што скора вашай Беларусі совсем не будет, вас там не дабілі, вы бэндэравцы, то есть полностью на 100% фразеологія рускага свету. Туды заходзяць наведнікі, і там супрацоўнічаюць людзі, якія не хаваюць, часам нават дэманстратыўна выказваюць прыхільнасць да Пуціна альбо рускага міру. Вежлівыя людзі, майкі, напрыклад. Это там абсалютна звычайная рэч. Хто прыязджае альбо хто прыходзіць працаваць. Ну і ўрэшце рэшт мы вядзем з дапамогай Дзеніса Івашына і супольнасці Інформнапалм базу звестак тых людзей, якія прыязджаюць туды. І там фіксуюцца людзі, якія праходзяць па украінскіх базах звестак, якія засведчаныя ў Донбасе. Там праходзяць людзі, якія падазраюцца ў супрацы з прыватнымі расійскімі вайсковымі кампаніямі, ЧВК, так званымі частнымі военнымі кампаніямі. Ну і што казаць, мы просто стаім і бачым, калі там выходзіць які-небудзь таварыш і пачынае крычаць, што мой дзед служыў в НКВД, я русский чалавек, там вас такіх-то раз такіх там бандераўцаў, значыць, і недабітых фашыстаў буду давіць. Тут все зразумела, тут все ясна. Это людзі едуць туды адмыслова. Сталініст Ермакоў, напрыклад, там не вылазіць, просто он кожны тыдзень туды прыязджае, он прынцыпова прыязджае, прынцыпова наязджае на абаронцу Курапату, якраз таму, што ён грамадзянін Расіі, ён за рускі мір, ён за родзіну, за Сталіна. Вось. І там гэта ўжо агульнае месца, то есть мы ўжо практычна не звяртаем на эту увагу, просто фіксуем машыну уладальніка, які гэтым займаецца. У нас уже пэўная база звестак ёсць. І, канешне, людзі збіраюцца там, яны п'юць там, яны нешта абмяркоўваюць там відавочна. І мы думаем, што гэта такая спроба прамацаць беларускае грамадства, наколькі оно готово до таких гібридных тактыкаў, якія прымяняліся ў Донбасе і ў Крыме. Это спроба такой пирог, значит, за палочкой там поторкать, готовы ён яшчэ ці не. Ну, я думаю, што супраціў абаронцаў Курапатаў паказвае, не, сябры, калі вы сунецеся сюды, будзе супраціў, і вы не чакаеце, што гэтак будзе. Ніхто не чакаў, што варта будзе стаяць і ўлетку, і ўзімку 7,5 месяцаў, а мы гатовыя стаяць да перамогі. То есть атрымліваецца так, што гэта нават на сённяшні дзень не супрацьстаянне, скажем так, духоўных і бездухоўных людзей з аднаго і з другога боку, там, а больш падобна на тое, што гэта
беларускасць, антыбеларускасць, ці там беларускасць і рускасветнасць. То есть вот людзей менавіта розных таких палітычных поглядаў, і не справа тут у тым, што вось тут стаяць нейкія там беларусы там ці яшчэ што-небудзь, а тут справа ў тым, што вот нейк рускі свет спрабуе тут, як вы кажаце, прамацаць. Гэта самы верагодны сцэнар, таму што ніводзін іншы асабістая упартасць, бізнес-інтарэсы, ну за 7,5 месяцаў уже давно любы бізнесовец мог бы разабрацца, што это просто стратна. Так нельга, там, ну, 10-12 чалавек у дзень. Наведнікаў, зале на 300 месцаў, 15 чалавек працуе в рэстарацыі. Ну, так ніводзін бізнес не вядзецца. Это зусім не бізнес. Яны бяруць грошы не з абарота. Яны трацяць грошы. Кожны дзень яны просто прагараюць. І таму відавочна, што тут ідзе гаворка пра гэта. Наконт маральнага боку я бы не сказаў, што гэта адсутнасць прычыны. Глыбей прычына якраз такі ў тым, што рускі свет, хаця ён і кічыцца духоўнымі скрэпамі, у гэтым выпадку ён якраз дэманструе адваротнае. То есть это жахлівая рэч, калі ў месцы масавых расстрэлаў арганізоўваюцца папойкі, феерверкі і вяселлі. Я думаю, это робіцца дэманстратыўна. Я думаю, што гэта глумленне, это спосаб паказаць беларусам, што все, мы самае святое нават ваше, што вы там ахоўваеце, моліцеся на гэтыя курапаты, вось мы вам як зробім. Вось так, ці стрымаеце, ці стрываеце вы гэта. Беларускі народ гэтага не стрываў. Беларусы выйшлі. Хай сабе іх не шмат, але гэта людзі, якія стаяць там і ў мароз, і ў спёку. Это людзі, якія стаялі і будуць стаяць. І бачна, што это людзі гатовы абараняць і магілы сваіх продкаў, і жывых сёння, і сваю радзіму. Я думаю, што гэты замер даў пэўны негатыўны досвед для расійскага свету. Яны зразумелі, што проста так тут ім не будзе, калі яны сунуцца сюды. Ну, калі вот так вот лагічную ланцужок ваш працягваць, калі вот па вашых словах бізнес гэты стратны, і па вялікаму рахунку няма сэнсу яго там утрымліваць, але ён там утрымліваецца, то што тады, можа быць, неяк фінансуецца нейкімі там, я не ведаю, там крамлёўскімі структурамі гэта ўсё. Ну, нармальны б чалавек, бізнесовец пралічыў бы і сказаў, ну, мне танней адмовіцца ад гэтага, чым гэта утрымліваць. Безумоўна, канчатковы бенефіцыяр гэтага ўсяго бізнесу знаходзіцца ў Петербургу. Гэта выяснілі даследчыкі, это дадзеныя апублікаваныя. І мне здаецца, што тут не проста расійскі капітал, а тут менавіта спецслужбы. І гэта аперацыя псіхалагічнага характару, это аперацыя такога характару інфармацыйнай вайны, прычым з такім доўгім замерам, то бок яны не проста зрабілі замеры, яны там сунуцца дзесьці яшчэ. Не, яны ўтыкнулі гэтае вастрыё у балючае месца, ў нервовы вузел беларускага народу, і так трошки праварочваюць яго, глядзяць, ага, якая будзе рэакцыя. Паспрабавалі на антысемітызм, ага, не атрымалася. Паспрабавалі, значыць, феерверкі, а паспрабавалі в суд на незалежных журналістаў падаць. Бачыце, тут шмат выхадаў з гэтай сітуацыі, і яны гэтым карыстаюцца. Лукашенко быццам бы назірае збоку. І я думаю, што у той спрэчцы, у тым супрацьстаянні, якое зараз ёсць паміж Лукашэнкам і Крамлём, курапаты могуць быць таксама разыграныя, як нейкая карта. Лукашенко можа і зачыніць гэтую рэстарацыю, калі дойдзе да абвастрэння чарговага размова з Крамлём. Вы сказалі, вось утыркнулі іголку ў балючае месца беларускага народа. Але вот калі паглядзець, колькі людзей на сёння стаіць у курапацкай варце, такое адчуванне, што вот беларускаму народу-то, ў прынцыпе, і абыякава, ну, па вялікаму рахунку гэта, ну, пэўнай колькасці людзей, да, гэта баліць, гэта, але вот наколькі ўсё ж такі, чаму гэта не стала курапацкая варта агульнанацыянальнай кампаніяй? Па-першае, стала агульнанацыянальнай кампаніяй. Тут я паспрачаюся з вами. За 7,5 месяцаў больш за 500 чалавек прыняло ўдзел у гэтай варце. Прычым абсалютная большасць з іх это людзі нават не менскія. Это нават не менскія людзі. Это людзі, якія прыязджалі з усіх рэгіёнаў, усіх куткоў Беларусі. То есть зараз, ну, хіба што большасць раёнаў Беларусі, я просто магу па памяці сказаць, яны пабывалі на курапацкай варце. Это раз. Другое, мы разумеем народ не проста як супольнасць, якая в данный момант жыве на тэрыторыі Беларусі. Мы разумеем народ як тых людзей, якія жылі, і тых, якія яшчэ будуць жыць. В гэтым плане, калі там ад 30 до 250 тысячаў беларусаў, габрэяў, прадстаўнікоў іншых нацыянальнасцяў там ляжыць,
у курапатах, то гэта для беларускага народа вельмі важнае месца. Так, хацелася б, каб там стаялі не адзінкі, там, і не 10 чалавек на варце ў дзень, а можа быць чалавек 100, тады, можа быць, і пытанне было б знятае. Хацелася б, каб на дзяды прыходзіла не 500 чалавек, а 50 тысячаў. Тады, я думаю, таксама ніякіх пытанняў не было б, рэстарацыя была б зачынена і, можа быць, нават знесеная. Але трэба таксама лічыцца і з тым, што 25 гадоў тут быў прамаскоўскі рэжым, што вытоптвалася ўсялякая памяць, знішчалася всялякая праўда пра тыя падзеі, а в апошнія часы ўвогуле і Сталін пачаў абяляцца, і роля спецслужбаў, лінія Сталіна не так далёка ад курапатаў. І ў гэтым плане, канешне, людзей не так шмат. З іншага боку, паверце, это людзі, якія гатовыя стаяць і перад пагрозай таго, што цябе пратараніць зараз машына. Это людзі, якія гатовыя стаяць па 8 гадзінаў на марозе. Это людзі, якія гатовыя саджаць, атрымаць вялізныя штрафы альбо сесці на суткі толькі за тое, каб абараніць сваю памяць. Таму я думаю, што гэтым людзям павага. В маіх вачах это героі, тыя, хто прыходзяць у курапаты. Была вось ситуация, у Фейсбуку недавно читали про тое, что вот, памятаеце гэтую правакацыю, якую учыніў адзін, што з невядомых, які там схаваўся за ананімным імём, про тое, што вот там будзе на Новы год там феерверкі, святкаванне, і ён там адзін за гэта ўсё там пацярпеў, але сутнасць не ў гэта. Нібыта потым вы з гэтым чалавекам пачалі перапісвацца і даводзіць, што чаго ты вот лезеш туды, вот мы тут ёсць група, вот мы курапацкая варта, гэта наша поле, якое вот мы тут перапахваем, лішніх людзей тут не мусіць быць, вот і гэтак далей. Наколькі гэта сапраўды адпавядае рэчаіснасці? Вот прыходзіць шараговы чалавек, які нават не актывіст какой-нибудь там партии оппозиционной ці громадской организации, просто приехал там дядя Петя там с какого-нибудь Воложина и придет, скажет, вот я хочу постоять. Вы что, скажете ему, тут вот наше поле, мы тут только своих пускаем? Не, ні ў якім разе. Якраз абсалютная большасць, это вось такія дядзі Пеці. Ёсць, дарэчы, Пятро з Радашковічаў, не так далёка ад Воложина, які прыязджае туды пастаянна. Канечне, мы прымаем там усіх. І, канечне, варта папаўняецца тымі людзьмі, якія дагэтуль нават не належаць да нейкай партыі арганізацыі. Я магу сказаць, што ў БХД далучылася падчас курапацкай варты больш за 10 чалавек. Прычым это людзі вартыя там 10. Это людзі, якія гатовыя прыехаць за 3-9 земель, адстаяць варту пад пагрозай штрафу ці сутак. А сітуацыя, пра якую вы згадваеце, там была відавочная, бо гэта фейк групы, якая дзейнічае якраз такі ў сферы інфармацыйнай вайны. Я нагадаю, што персанаж пад прозвішчам Какой-ты з Гомеля, правакатара, якога там ведаюць як правакатара, падаў інфармацыю ў незалежныя СМІ, што ён, Нікіта Канцевой, быў створаны фейкавы фальшывы аккаунт у Фейсбуку, быў там, і абаронцы курапатаў яму не дапамаглі, ён быў у міліцыі. Это цалкам выдуманыя гісторыі, ўжо пасля таго, як яна высветлілася, там і пайшлі нейкія перапіскі. Што тычыць мяне, то я да апошняга, спадзяючыся, што такі чалавек існуе, Нікіта Канцевы, ёсць сведчанні, ёсць там скриншоты, у сваім Фейсбуку напісаў вельмі карэктна і прыязна да чалавека і нават выбачыўся, што так атрымалася. То есть я да апошняга, і пераконваў сваіх сябраў па курапацкай варце, да апошняга трэба пакідаць, што магчыма, это, так склалася сітуацыя, можа быць, сапраўды гэта хай сабе там на 1 ці на 2% праўда. Урэшце рэшт выяснілася, што это фейк. Вось, ну і ясна, што там размовы былі вельмі рэзкія з боку абаронцаў, таму што, канешне, то ўвядзенне ў зман прыдумаў дзеяча, падмануў незалежную прэсу і пасля выдаліў гэты аккаунт і прызнаўся, што это зрабіў ён. Што тут казаць? Это просто маніпуляцыя, это тая самая інфармацыйная вайна, нічым не адрозніваецца ад таго, што рабілі расійскія СМІ і робяць у дачыненні да Ўкраіны, скажам. Яшчэ адзін момант. Вот сапраўды мы з самага пачатку казалі, што удзельнікаў курапацкай варты затрымліваюць, даюць вялікія штрафы. Якім чынам вот людзям спраўляцца з гэтай сітуацыяй, калі трэба сплочваць штраф, а то будуць яшчэ нейкія карныя метады? Ці ёсць нейкая там магчымасць падтрымкі, там ці збіраюцца грошы праз краўдфандынг, я не ведаю. Як вырашаюцца гэтыя пытанні?
Тут дапамагаюць людзі. Трэба сказаць, што і сярод беларускага грамадства і ў асяроддзі праваабаронцаў ёсць пэўная сістэма ўзаемадапамогі. І, канешне, калі б яе не было, то можна было б проста павыбіваць людзей з варты штрафамі. Але магчымасць ёсць, магчымасць абскарджваць гэтыя штрафы. Калі даходзіць да выплаты штрафаў, ёсць такая магчымасць. Таму тыя, хто становяцца на варту, яны павінны ведаць, вы будзеце абароненыя. Мы запрашаем далучацца, і мы не пакінем чалавека, які трапляе ў праблему сам-насам з гэтай праблемай. Дарэчы, спадар Павел, вот зараз падчас нашай размовы вы фактычна уладальнікаў рэстарацыі «Поедем-поедим» назвалі агентамі Крамля і там нават не салдатамі, а можа быць якімі капітанамі інфармацыйнай гібриднай вайны супраць Беларусі. Вот не баіцеся, што зараз позва ў суд за абразу прыйдзе чарговая вам? Да ведаеце, гэтыя людзі ўжо збіраліся і заявы на крымінальную справу падаваць у дачыненні таго, што мы там робім. Гэтыя людзі падалі заявы на незалежных журналістаў. Гэта сведчыць пра іх маральнае аблічча і пра што хутчэй за ўсё, і пра нейкія заданні, якія яны атрымліваюць. Таму, канешне ж, мы гэтага не баімся, калі мы не баімся станавіцца перад машынамі, якія несуцца на хуткасці. Поедем, то не пабаімся мы такіх рэчаў. Баяцца трэба ім. Баяцца трэба ім і суда Божага, бо это страшная рэч, тое, што яны робяць. І, канешне, суда чалавечага. Я думаю, што дажывем мы да тых часоў, калі праўда пра ўсё ўсплыве. І пра тое, хто расстрэльваў, і пра тое, хто даваў загады па такіх спецаперацыях і па такіх бізнесах. Пэўны час таму шлі размовы пра тое, што нібыта уладальнікі рэстарацыі хочуць выдаткаваць пэўныя сродкі на тое, щоб там, можа быць, і мемарыяльную нейкую там помнік паставіць, і там нейкае яшчэ, нейкім чынам загладзіць сваю віну перад памяццю народа і перад курапатамі. На якой стадыі вось увогуле на сёння гэта сітуацыя, і ці бачыце вы нейкі шлях паразумення? Першае, ведаеце, грошы, якія Зайдэс і сябры прапаноўвалі некаторым беларусам, тым ліку там таварыства аховы помнікаў, напрыклад, яны прапаноўваліся не для таго, каб зрабіць штосьці на курапатах, і нават не для таго, каб абяліць сябе. Грошы прапаноўваліся для таго, каб раскалоць беларускае грамадства. Каб адна частка грамадства пачала казаць, глядзіце, яны робяць нейкую добрую справу, другая упіралася б, не будзем браць у злыдняў грошы. І ўзнік бы канфлікт. Гэтая канфлікта не атрымалася. Таму і грошай ніякіх не было выдаткавана. То есть пра гэта ідуць размовы ўжо, там яны кажуць, мы яшчэ в такім-то годзе спрабавалі, мы яшчэ, значит, там тады-то прапаноўвалі, і вот зараз там восенню яны там прапаноўвалі камусьці чаргу. Да ніводнага разу это не было выдаткавана, таму што грошы выдаткоўваюцца на сварку паміж беларусамі, а не на нешта зробленае ў курапатах. У курапатах зрабіць нешта проста. Прыйшлі і зрабілі. Альбо там нанялі людзей, яны прыйшлі і зрабілі, напрыклад. Гэта ж не зроблена. То есть яны кажуць пра тое, што мы гатовыя. Да нічога вы не гатовыя, сябры. Вы робіце толькі шкоду, вы робіце эту шкоду свядома, і ўсё астатняе гэта спроба падмануць беларусаў. Яны думаюць, што беларусы такія прасцячкі нічога не бачаць і нічога не разумеюць. Всё разумеюць. Канфлікта не атрымалася. Абсалютная большасць грамадства сказала, ніякіх грошай у гэтых людзей браць на курапаты нельга. Все, тэма закрытая. Яны зразумелі, што тут яны не праб'юцца. Я думаю, што это таксама адзін званочак быў. Яны спрабуюць падзяляць і ўладарыць, раскалваць беларусаў і захопліваць Беларусь, але гэтага не атрымліваецца нават вось на такім невялікім лакальным прыкладзе курапатаў. Тут я думаю, што пэўная перавага, пэўная перамога і варты і беларусаў ёсць. Вось мы казалі пра тое, што можа стаяць за такой упартасцю уладальнікаў рэстарана. З другого боку, там таксама такія канспіралагічныя версіі, што стаіць за тым, чаму людзі так упарта адстойваюць курапацкую варту. І гэта таксама грошы. Та з таго боку грошы і з гэтага боку грошы, маўляў, не будуць жа яны стаяць бясплатна, але хто плаціць курапацкай варце? Вот скажыце шчыра, праўду, гледзячы ў вочы ўсім гледачам. Курапацкай варце ніхто не плоціць грошы за тое, каб людзі там стаялі. Ніхто. Ёсць дапамога тым, хто вымушаны сплочваць штрафы, напрыклад. І, в прынцыпе, ўсё.
гэтыя грошы збіраюць беларусы. Гэтыя грошы збіраюцца паміж беларускага дэмакратычнага руху, праваабарончых арганізацый. Ніякага заробку людзі, якія выходзяць, не атрымліваюць. І все размовы пра гэта — это спроба, як кажуць, перавесці стрэлкі. Бо там зацікаўленасць ці яна ёсць грашовая, з таго боку я маю на ўвазе з боку ўласнікаў рэстарацыі, ці яна ёсць грашовая, ці яна ёсць проста загадная, відавочная. І многім з іх проста незразумела, а як можна вось так вот прыйсці, кінуць працу нават, угробіць свой дзень, месяц, год на тое, каб проста стаяць, раздаваць нейкія буклецікі і звяртацца да сумлення кожнага чалавека, які наведае рэстарацыю. Это сутыкненне двух светаў. У адным свеце ёсць ахвярныя людзі, якія гатовыя не за грошы гэта рабіць. У другім свеце это просто не ўяўляецца, это просто не ўмяшчаецца ў галаву. І, канешне, шкада робіцца, калі глядзіш на гэтыя шкляныя вочы, і яны гавораць: да, канешне, а інакш вот як? А, канешне, за грошы вы тут стаіце. Ну, і смех і грэх тут, як кажуць. Таму курапацкія варты, вы ведаеце, былі даволі доўгі ў 2001-2002 годах, 2017 годзе. Сіла зусім не ў грошах, сіла не ў спецслужбах нават. Я думаю, што абломіцца сіла грошай, сіла спецслужбаў аб ахвярнасці і упартасці тых беларусаў, якія стаяць за Курапаты. Ну, мы зараз, як вот у фільме тым культавым 2000-х, 90-х «Сіла ў праўдзе, брат», да? Павел, ўсё ж таки, здаецца, такая вот на сённяшні дзень склалася такая, ну, патавая сітуацыя. Там упарта не хочуць закрывацца ці перапрафілявацца, ці яшчэ неяк вырашаць гэтае пытанне. З гэтага боку людзі стаяць, хай у невялікай колькасці, але стаяць. І вот, як кажуць, хто першы міргане, той і прайграе. Вот у дадзеным выпадку, вот як вы лічыце, чым это ўсё ж таки можа скончыцца? Скончыцца цярпенне у актывістаў курапацкай варты? Ну, колькі можна стаяць? Уже 7 месяцаў з паловай стаім, нічога не вырашаецца. Ну, пастаім яшчэ 7 месяцаў. А далей што? Адказ на гэта пытанне – гэта вынікі той варты, якая ўжо адбылася. На гэта мала звяртаюць увагу, але я думаю, вот можна сфармуляваць некалькі канкрэтных вынікаў, які дадуць адказ на пытанне, што натхняе людзей там стаяць. Вось паглядзіце, за гэтыя 7,5 месяцаў тысячы артыкулаў, допісаў, пастоў пра Курапаты. Велізарная кампанія розгаласу, которая зрушвае з месца справы па мясцовых курапатах у іншых гарадах Беларусі. То бок на 30годдзе адкрыцця курапатаў велізарная кампанія фактычна справакаваная вось гэтай сітуацыі. Другое, змены ў саміх курапатах. А вы ж паглядзіце, пакуль там стаіць курапацкая варта, праведзена добраўпарадкаванне, праведзеная дарожка пра самі курапаты, усталяваны знак. Так, мы супраць таго, дзе ён усталяваны. Як гэта было зроблена? Это было зроблена не па-людску, але тым не менш ёсць знак, які ушаноўвае памяць ахвяр палітычных рэпрэсій. Адпаведна, шыльда на гэтым знаку ёсць. Гэта ўжо плюс у пазіцыі дзяржавы. То есть дзяржава вымушаная была ісці на добраўпарадкаванне. Людзі прыносяць новыя крыжы, усталёўваюць вакол курапатаў, знакамітыя крыжы Дашкевіча альбо крыжы, якія ставяцца ўнутры. Зараз, то есть мемарыял развіваецца і расце дзякуючы курапацкай варце. Калі б не было гэтай абароны, не было б гэтых добрых зменаў. Гэта папаўненне структураў. Паглядзіце, людзі далучаюцца да курапатаў, прыязджаюць з усіх бакоў, з усіх канцоў Беларусі, далучаюцца і проста папаўняюць дэмакратычны беларускі рух. Бачыце, вы знайшлі нават станоўчыя моманты ад таго, што там ёсць рэстарацыя. Не, глядзіце, рэстарацыя, кампанія супрацьстаяння гэтай рэстарацыі, яна насамрэч працуе на беларускі рух. То есть так атрымліваецца. Ну, ведаеце, это як у Мефістофеля. Д'ябал прызнаецца, што да, я сіла, якая хоча зла, но пастаянна вот атрымліваецца добро. У Бога так працуе. Любое зло, якому аказваецца супраціў, яно паварочваецца на добро. Такі закон, духоўны закон жыцця. Вось і все. І тут тое самае. Яны спрабуюць зрабіць Беларусі горш,
але Беларусь жыве, Беларусь адказвае на гэта, бел-чырвон-белы сцяг стаіць у Курапатах, Лукашенко праязджае па Кальцавой, там бел-чырвон-белыя сцягі. Там кожны дзень бел-чырвон-белыя сцягі. Дзе яшчэ мы можам гэта ўбачыць? І таму тут ёсць вельмі шмат прыкладаў. Тут ёсць база звестак, якая вядзецца. Это першая спроба сістэмнага аналізу рускага міру ў Беларусі. Это адзіная кропка, дзе практычна можна сказаць з дакладнасцю да чалавека, да транспартнага сродка, да часу, калі ён там быў, як яны працуюць. Дарэчы, а наколькі вот вас абвінавачвалі ў тым, што складанне такой базы гэта парушэнне асабістай інфармацыі, асабістых звестак па чалавека? Ну, як сказаць, чалавек прыязджае ў грамадскае месца, это не проста прыватнае жыццё. Ён прыехаў у грамадскае месца, і ён павінен быць гатовы да таго, што яго могуць там зафіксаваць. Там могуць быць фрилансеры, там могуць быць грамадскія актывісты, якія зафіксуюць і выкладуць это ўсё ў соцсеткі альбо ў адкрытую базу звестак на інформнапалме. Так, мы папярэджваем пра гэта. Мы, дарэчы, кажам кожнаму чалавеку, які прыязджае, калі вы праедзеце зараз туды, калі вы будзеце наведваць рэстарацыю, мы вас папярэджваем, вы будзеце в базе звестак. Многія разварочваюцца і з'язджаюць, таму што яны не хочуць, каб з імі перасталі вітацца прыстойныя людзі. Гэта працуе. База звестак у гэтым сэнсе добры інструмент. Што тычыцца астатняга, ну што ж, можна прыдумаць яшчэ і пару законаў, каб это было забаронена фіксаваць, а хто там з'яўляецца. Ну, але як вы забароніце соцсеткі і інтэрнэт? Дарэчы, вынік такі публічны ад курапацкай варты. Вот шмат дастаткова вядомых людзей, якія там не былі ні ў якім сэнсе заўважаныя там у прыхільнасці, там, скажем, да апазіцыі ці яшчэ да чаго-небудзь, але выказаліся на карысць курапацкай варты, ну і дакладней можна сказаць супраць таго, каб там стаяла рэстарацыя. Я маю на ўвазе там і вядомых айцішнікаў, да прыкладу, і дзеячоў культуры, літаратуры і гэтак далей. Вот наколькі гэта падтрымлівае, не падтрымлівае людзей? Канешне, гэта падтрымлівае. Я больш скажу, то есть у Беларусі склаўся кансенсус адносна гэтай рэстарацыі Курапатаў. Яна там непрымальная. Это бачна абсалютна па абмеркаваннях, это бачна па выказваннях людзей. Больш за 80% усіх выказванняў, каментароў на самых розных рэсурсах, ад дзяржаўных да недзяржаўных, незалежных, партыйных, это людзі, якія выказваюцца супраць рэстарацыі ў падтрымку курапацкай варты. Кансенсус ёсць, народны байкот адбыўся. Самы галоўны вынік, разумееце, это тое, што беларусы не ідуць эту рэстарацыю. Здавалася б, такая велізарная рэклама, пра яго пішуць ужо 7 месяцаў, то есть практычна кожны тыдзень ёсць нейкая топавая навіна па курапатах. Ну, здавалася б, тут павінны валам валіць туды наведнікі, хаця проста дзеля хайпу, піяру, скандалу. Не, людзі разумеюць, што это мяжа, за якую заходзіць нельга. І разуменне таго, што ў беларусаў гэта захавалася, яны, можа быць, не прыйдуць там 50 000 на дзяды ў Курапаты, але яны не пойдуць у гэтую рэстарацыю, нават калі іх там маняць зніжкамі, нават калі ім там гавораць бясплатны плоў раздадзім. Не едуць туды людзі, не ідуць. Это паказнік таго, што Беларусь жыве. І Беларусь такая маўклівая нацыя, інтравертная, схаваная ў сабе. Вось такую масавую рэакцыю з'явіла, для мяне гэта было вельмі добрае ўражанне. Беларусі мяне па-добраму ўразілі у Курапатах, тое, што яны не пайшлі, не паехалі. Это не канчаткова здэнацыяналізаваная там і пазбаўленая маральных асноваў біямаса, як там хтосьці можа там казаць ці падумаць. Не, беларусы гэта народ. І Курапаты это паказалі. Дарэчы, вось пра вас яшчэ казалі, што севярынец выкарыстоўвае курапацкую варту для свайго асабістага палітычнага піяру. Дык што, на прэзідэнцкія выбары наступныя пойдзеце кандыдатам у прэзідэнты? Глядзіце, это асобная, канешне, размова. Гаворка зараз ідзе пра ўдзел у праймеріз, дзе будзе выбірацца лідар ад правацэнтрысцкай кааліцыі. Там магчымыя розныя варыянты. І стаць лідарам пратэстаў, і стаць лідарам байкоту, і стаць лідарам удзелу ва ўмовах форс-мажору. Таму гэта пакуль што гіпатэтычная, скажем, пазіцыя. Што ж тычыцца там нейкага піяру і так далей, ну, сябры, насамрэч, зараз у чалавека, который хацеў бы там рвацца да ўлады альбо хацеў бы піяру, значна болей спосабаў гэта зрабіць. І ў нейкім сэнсе курапаты стрымліваюць мяне ад таго, каб там пастаянна ездзіць па Беларусі, сустракацца, мне трэба займацца курапатамі штодня. І гэта я раблю і буду рабіць нават ва ўрон там нейкім палітычным меркаваннем там ці піарускім меркаваннем, потому что это просто крыж. Калі мы берем на сябе такі абавязак, мы павінны там дастаяць да перамогі, дастаць да таго часу, пакуль рэстарацыя зачыніцца, нават калі просто будуць там нейкія палітычныя кампаніі ці падзеі. Тут хутчэй гэта мінус для палітыка, абавязак удзельнічаць у гэтых стаяннях. Ну, паверце, вось мяне жонка чакае кожны дзень там, калі я выходжу ў Курапаты,
Курапаты пытаются, ну, может быть, есть магчымасць там з'ехаць, приехать до хаты. Волечка, кажу, тут люди, я не могу кинуть людей, она меня не разумеет и подтрымливает. Что уже казать тут про политику? Ну і на заканчэнне. Пытанне, якое мы вот у нашым анонсе поставілі. Як доўга будзе трываць курапацкая варта? І зараз мы час ад часу читаем допісы ў Фейсбуку, што паважаныя там беларусы, дапамажыце, каля рэстарацыі там 1-2 чалавека, а то можа і ўвогуле нікога няма, падтрымайце, прыйдзіце. Ну такім чынам можа здарыцца сітуацыя, што ў адзін дзень ніхто не выйдзе. Ці выйдзе адзін чалавек, а потым уже і няма каму выходзіць. Вот як доўга будзе трываць? Думаю, такая ситуация магчымая толькі тады, калі пачнуць арыштоўваць групамі варту на курапатах. Бо чакалі, што мы разыдземся ўжо праз тыдзень летом, раз'едзецеся на летнія вакацыі. Потым чакалі, што дажджы восеньскія разгоняць. Потым, што маразы зімовыя. Ды не. Людзі выйшлі менавіта дзеля таго, каб перамагчы адстаяць гэтае месца. І калі спатрэбіцца, мы будзем стаяць там і наступныя месяцы. Калі спатрэбіцца, то эта кампанія можа расцягнуцца і на гады. Это можа быць і марафон. Людзі, якія стаяць там цяпер, яны да гэтага гатовыя. Прычым, я паўтаруся, гэта не проста стаянне, это кампанія, паўнавартасная кампанія, якая дае вынікі. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў Павел Севярынец, старшыня аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя», адзін з актывістаў курапацкай варты. Такім чынам, па словах Павла, курапацкая варта пры патрэбе будзе трываць не толькі дні, тыдні, месяцы, але і гады. Дзякуй вялікі, Павел. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё. А 14 гадзіне ў нас у гасцях Андрэй Стрыжак і Геннадзь Федыніч, прафсаюз РЭП. Пагаворым пра абарону правоў працоўных у Беларусі на сёння.